Так гістарычна склалася ў нашай мове, што перад націскнымі і галоснымі гукамі на пачатку слова ў некаторых выпадках узнікаюць прыстаўныя гукі «в» і «г». Калі на пачатку слова стаіць націскны «о», перад ім звычайна развіваецца прыстаўны «в». Напрыклад, возера, волава, вобласць. Аднак, калі гэты «о» становіцца не пад націскам і пераходзіць у «а», так званае аканне, тады мы будзем казаць і пісаць азёры, алавяны, абласны. Таксама ў нашай мове ёсць некалькі словаў, якія не падпарадкоўваюцца гэтаму правілу. У іх прыстаўны гук «в» захоўваецца незалежна ад націску і ад таго, стаіць ён перад «о» або перад «а». Гэта словы «вока», мы скажам і напішам «вачэй», таксама гэта слова «востры», «вастрыць» або «вастрыць», а таксама слова «навокал» і яго вытворнае «ваколіца». Запомніць, што пачатковае «о» захоўваецца ў словах іншамоўнага паходжання. Опера, ордэн, орган. Таксама, калі казаць пра тапонімы, напрыклад, орша, то пачатковае «о» захоўваецца там, таму што яна сама як бы прыстаўная, бо гэтая назва ўтворана ад старадаўняй назвы ракі Рша, якая цяпер называецца Аршыца. Аднак трэба памятаць, што, напрыклад, у граматыцы Браніслава Тарашкевіча захавалася форма ворша, якая сёння ўжываецца ў гутарковай мове «бітва пад воршай». Прыстаўны «в» таксама далучаецца да націскнога «у» у пачатку слова. Напрыклад, вугаль, вушы, вуліца. І таксама ён захоўваецца ва ўсіх вытворных ад іх словах. Напрыклад, абвуглены, завушніцы і завулак. Аднак трэба памятаць, што прыстаўны «в» мы не ўжываем і не пішам, па-першае, у словах іншамоўнага паходжання. Напрыклад, урна або унікум. Цікава таксама, што прыстаўны «в» не можа ўзнікаць у словах «улада» і «удава», таму што само па сабе пачатковае «у» ў гэтых словах развілася з «в». У адрозненні ад прыстаўнога «в» прыстаўны «г» у беларускай мове ўжываецца вельмі абмежавана. Мы яго сустракаем у такіх уласна беларускіх словах, як гэты, гэны, гэтакі, гэтулькі. Значна больш, чым у літаратурнай мове, прыстаўны «г» пашырены ў дыялектах. У першую чаргу у палескіх гаворках і ў градзенскіх гаворках. Там кажуць замест слова «ануча» – «гануча», замест слова «авечка» – «гавечка», а «арэх» будуць называць «гарэхам». Адбываецца нават такая з'ява, калі прыстаўны «в» замяняецца прыстаўным «г». Замест «возера» скажуць «гозера», а замест «востры» – «гостры». А ці ёсць у нашай мове яшчэ якія-небудзь прыстаўныя зычныя гукі, акрамя «в» і «г»? Пытанне зразумелае. Так, у нас ёсць яшчэ адзін прыстаўны зычны гук, пра які, дарэчы, вельмі рэдка ўзгадваюць. Гэта прыстаўны «й» або «і» кароткае, які ўзнікае перад націскным «і». Мы павінны казаць паводле правілаў літаратурнага вымаўлення. Не іхні, а іхні. Не існы, а існы. Не іскра, а іскра. Але ў сувязі з тым, што гэтае «е» не пішацца, а толькі прамаўляецца, нават дыктары тэлебачання і радыё, маўленне якіх павінна быць узорным, часта робяць памылку і гавораць не «іншы», а «іншы». Так, і трэба яшчэ запомніць, што прыстаўны «е» не ўзнікае таксама ў некаторых выпадках. Па-першае, калі слова пачынаецца з ненаціскнога «і», напрыклад, інтарэс або імёны, а таксама «і» не ўзнікае ў некаторых словах, якія самі пачынаюцца з прыстаўнога «і», напрыклад, іржавы або ільгота.